Хутчэй за ўсё сярэднявечны лорд абыходзіўся з сялянамі лепш, чым ваш працадаўца з вамі, або як тады святкавалі каляды. Усё вам варта ведаць, што ў розныя часы ў розных рэгіёнах Еўропы па-рознаму працаваў сялянін на свайго феадала. Напрыклад, у Англіі 13 стагоддзя 3 дні ў тыдзень, у Польшчы 16 стагоддзя 1 дзень у тыдзень. Сяляне ў тыя часы ядзяць мала мяса, але на каляды іхні лорд забівае нейкую свінню або іншую жывёліну і запрашае сялянаў да сябе, каб яны пачаставаліся і таксама паелі мяса. І гэта было, як вы можаце ўявіць, для людзей сапраўднае свята, ну і для лорда таксама не такое ўжо таннае задавальненне. Да 13 стагоддзя на пярах выкарыстоўваюць замест падносаў для ежы велізарныя такія боханы хлеба. Яны прапітваліся соусам, і іх аддавалі пасля святкавання для найбольш бядовых людзей таксама. Зараз, нават калі рэстаран не падаў камусьці страву, аддаць яе бедным людзям дужа ў шмат якіх краінах проста незаконна. У той час да арыстакратаў было шмат маральных патрабаванняў. Напрыклад, падчас голаду феадал ён адчыняў свае амбары і гадаваў сваіх сялянаў. Ну, не ведаю, як вас, мяне мая фірма не пракорміць і ад вікінгаў таксама не абароніць, бо феадал увогуле это быў яшчэ абавязаны бараніць сваіх сялянаў. Шчодрасцю, дарэчы, не скончваецца. Феадал за свой кошт, напрыклад, аплачвае навучанне ва ўніверсітэце шмат якім сялянам са сваёй мясцовасці. І нават у тым ліку, напрыклад, у Кракаве будавалі некаторыя шляхціцы для выхадцаў са сваёй мясцовасці інтэрнаты, каб яны навучаліся ва ўніверсітэце, які мы зараз ведаем як Ягелонскі універсітэт. У Англіі 14 стагоддзя феадалы так актыўна пачынаюць канкурыраваць пасля эпідэміі чумы за сялянаў, якія выжылі, што кароль вводзіць забарону на тое, каб гадаваць пэўнымі кшталтамі ежы гэтых сялянаў, бо лорды тупа іх перакупаюць адно ў іншага тым, што занадта добра за свой кошт гадуюць. Усё гэта да таго, што ўвогуле за гэты час мы згубілі такое моцнае адчуванне, якое было ў людзей сярэднявечча, што асоба заможная, асоба больш высокага паходжання, яна мае пэўныя маральныя абавязкі ў дачыненні да людзей навокал. Яна іх мусіць бараніць, яна ім мусіць дапамагаць. Нешта, што мы згубілі зараз, калі ўсім нармальна, калі мільярдэр зачыняе праграмы для бядовых людзей, зачыняе праграмы па даследаванням рака. Дарэчы, я дужа добра ўсведамляю, што гэта не заўжды працавала так, як я вам кажу. Вядома, сярэднейшае яно дужа рознае паміж рознымі рэгіёнамі, і сярэднейча гэта ўвогуле тысяча год гісторыі чалавечай, таму, вядома, дужа розныя рэчы адбываліся ў тыя часы.